Рэжым так баіцца праўды, што працягвае разгром незалежных медыяў. Гэтак Святлана Ціханаўская адрэагавала на сённяшні прыход сілавікоў у рэдакцыі незалежных СМІ і заклікала беларусаў падтрымліваць журналістаў, падпісвацца на каналы медыяў і дзяліцца з рэдакцыямі інфармацыяй. Вітаю, шаноўнае спадарства, з вамі Анастасія Русецкая, у эфіры «Аб'ектыў». Дзяржава працягвае сістэматычнае нішчэнне незалежнай інфармацыі. Пад удар сёння трапіла адное з найбуйнейшых выданняў Беларусі – «Наша Ніва». Ператрусы ў рэдакцыі ў кватэрах скончыліся выманнямі электронных прыладаў і допытамі. З ператрусамі таксама прыйшлі ў рэдакцыі баранавіцкага выдання «Інтэкс-прэс», берасцейскай газеты, да журналіста і рэдактара сайту «Орша.ЭУ». З падрабязнасцямі Юлія Цяльпук. Няма доступу да найстарэйшай беларускай газеты «Наша Ніва». Міністэрства інфармацыі заблакавала старонку ў сувязі з размяшчэннем забароненай для распаўсюду інфармацыі. Ператрусы прайшлі ў рэдакцыі ў кватэрах рэдактараў Ягора Марціновіча, Андрэя Скурко і Андрэя Дынько, бухгалтаркі Вольгі Раковіч. Я так разумею, што інтарэс праваахоўнікаў быў выключна да кіраўніцтва выдання, і мы ведаем, што у Андрэя Скурко, Андрэя Дынько і Ягора Марціновіча адбываліся обшукі. Мы таксама ведаем, што іх пакуль з незразумелымі мэтамі ўвесь час перавозяць па Мінску. Марціновіч то ў рэдакцыі, то дома. Галаўрэда Ягора Марціновіча затрымалі на 72 гадзіны ў якасці падазраванага паводле часткі 1 артыкулу 342 крымінальнага кодексу «Грубае парушэнне грамадскага парадку». Змясцілі ў ізалятар на Крэсціна. Туды ж прывезлі таксама затрыманага на 3 сотняў рэдактара «Нашай Нівы» Андрэя Скурко. Другі крымінальны артыкул, паводле якога органы праводзілі ператрусы і допыты, 293. Масавыя беспарадкі, адказнасць, паводле якога да 15 гадоў няволі. Сёння гаворка ўжо ідзе не пра ціск, ідзе пра знішчэнне, і мы бачым, што ўлады выкарыстоўваюць сістэмна, насамрэч ужо працяглы час усе механізмы, якія магчымы для гэтага, ад блакавання сайтаў да закрыцця за кратамі журналістаў і медыаспецыялістаў. Гэтак каля 6 гадзіны раніцы супрацоўнікі дэпартаменту фінансавых расследаванняў пагрукаліся ў кватэры рэдактара сайту Орша.ЭУ Ігара Казмірчака і фатографа выдання Дзяніса Дубкова. Прававы статус і месца знаходжання журналістаў на дадзены момант невядомыя. Ператрэслі таксама рэдакцыі рэгіянальных выданняў «Інтэкс-прэс», «Баранавіча» і «Брестская газета», друкаваныя версіі якіх, гэтаксама як «Нашай Нівы», сёлета выключылі з сістэмы распаўсюду. З ператрусам у Бабруйску наведаліся да журналісткі Алесі Лацінскай, якая супрацоўнічае з мясцовым медыа «Бобр-Бай». У Лунінцы рэдакцыю рэгіянальнага выдання «Медыа Палессе». Прыходзілі і да іншых нашых калегаў. У Віцебску да журналіста-фрылансера Змітра Казакевіча, якога не засталі дома. На 72 гадзіны пасля допыту ў следчым камітэце затрымалі віцебскага журналіста-фрылансера Віталя Скрыля, а журналіста Змітра Лупача затрымалі наўпрост у санаторыі Пліса, дзе ён адпачываў. Вельмі шырока выкарыстоўваецца заканадаўства о супрадзеянні экстрэмізму. І экстрэмізм аб'яўляецца, абвяшчаецца любыя выказванні, якія супярэчаць нейкай генеральнай думцы, прычым нават тыя, якія прагучалі там некалькі гадоў таму. І між тым дзяржаўныя медыа распаўсюджваюць мову варожасці. Блакаваць нецэнзураваны дзяржавою контент у Беларусі пачалі яшчэ летась увосені. Спачатку тэлеграм-каналы пад соусам экстрэмізм, потым і незалежныя медыі, у тым ліку Белсат.ЭУ. У апошнія некалькі месяцаў узяліся за найбуйнейшыя медыі. Закрылі партал «Тутбай» у суправаджэнні пакету крымінальных справаў. Затрымалі 15 супрацоўнікаў. Куды перайшла аўдыторыя «Тутбаю», а гэта траціна ўсіх медыанаведнікаў з Беларусі пасля блакавання старонкі. Не бачна нейкага такога пераходу людзей на праўладныя сайты ці на сайты кшталту Mail.ru, якія былі досыць папулярнымі і да таго, як Тутбай быў зачынены. Можна сказаць, што закрыццё Тутбая і адсутнасць гэтага партала на медыйным полі сказваецца перш за ўсё у тым, што людзі перайшлі у Тэлеграм. У тэлеграме контентам каналу «Тутбай» займалася частка яго былых супрацоўнікаў. Праз крымінальны пераслед медыа-брэнда і пераход у іншую нішу вырашылі стварыць новы праект. «Зеркало.io», который будет освещать в первую очередь политические и социальные новости. К сожалению, у нас не так много, нас порядка 30 человек, поэтому мы не сможем охватить всю повестку, которую раньше
охватывал Тутбай. Зеркало АЙО будзе працаваць да моманту вяртання Тутбай сіламі каманды, якая працуе з-за мяжы. Падобным чынам у сацыяльных сетках часовы прытулак знайшлі дзясяткі медыяў. Юлія Цяльпук, Белсат. Калі падчас судовага паседжання пачалі праглядаць відэа, прысутным загадалі пакінуць залу суда, бо ўлады прызналі крыніцы відэа экстрэмісцкімі. Пра гэта распавядаюць тыя, хто прыйшоў на суд па справе Данілы Ганчарова. Што яшчэ адбывалася сёння ў судах, Ірына Дарафейчук. Каля 20 асобаў прыйшлі ў суд цэнтральнага раёну падтрымаць Данілу Ганчарова. 30гадовага прадпрымальніка, затрыманага 26 сакавіка, вінавацяць у тым, што ён парушыў рух дзясяткаў маршрутаў грамадскага транспарту. Прокурор говорил скороговоркой, мало что было понятно, по сути перечислил все моменты, все марши, и в принципе пока ничего особого не сказал. Паводле прысутных на судзе абвінаваўца пералічыў шэраг акцыяў, што адбываліся ў сталіцы. Нібыта ў кожнай з іх Даніла Ганчароў разам з нявызначанымі асобамі выходзіў на праезную частку, а таксама займаў зялёную зону, чым груба парушаў грамадскі парадак. Яшчэ адзін пералік акцыяў пратэсту ў сталіцы прагучаў у тым жа судзе цэнтральнага раёну на паседжанні ў іншай справе. Уладзімір Мацюх і трое палітвязняў Уладзіслаў Барысаў, Ян Фалькін ды Мікіта Літвіненка абвінавачваюцца ў групавых дзеяннях, якія груба парушаюць грамадскі парадак. А Фалькін яшчэ і ў падрыхтоўцы да ўдзелу ў масавых беспарадках. Паводле абвінавачвання яны дамаўляліся ў чаце выходзіць на акцыі пратэсту і ўдзельнічалі ў менскіх акцыях у жніўні і верасні. Выкрыквалі лозунгі, пляскалі, перашкаджалі руху транспарту. Это все вообще ужасно, я не знаю, что происходит. Как будто я оказался сейчас в какой-то другой реальности. Наблюдаю и не могу поверить своим ушам. Очень жалко его маму, очень просто ломают людей, ломают судьбы. Тыя, хто прыходзіць на суды падтрымаць абвінавачваных, лічаць, што судовыя працэсы, што ўжо каторы месяц ідуць у краіне, спроба застрашыць нязгодных з тым, што адбываецца. По факту так никогда не будет. Мы не должны так молчать. Напуганы больше сам суд и прокурор, наверное, у него как-то голос даже дрожит, когда он зачитывает обвинения, зачитывает показания. И обвиняемые абсолютно в хорошем настроении. У судзе Менскага раёну за абразу прадстаўніка ўлады пакаранне ў 1,5 года хатняй хіміі атрымала жыхарка Ждановічаў Алена Новікова. Жанчына напісала зняважлівы каментар пад матэрыялам у тэлеграм-канале, дзе намеснік міністра ўнутраных справаў Геннадзь Казакевіч назваў пратэстоўцаў наркаманамі, алкаголікамі і дармаедамі. Суддзя Анжаліка Казлова задаволіла таксама пазоў на 1000 рублёў кампенсацыі. Пакаранне на 1450 рублёў штрафу за аркуш паперы на шыбе на 12-м паверсе атрымала ў судзе Савецкага раёну мянчанка Анастасія Емельянова. Протакол на яе склалі яшчэ 15 чэрвеня. 700 рублёў за маральную шкоду запатрабаваў у гэтым жа судзе пацярпелы міліцыянт ад Олега Барысаўца. Он немножко задержится такой. Выпил, но, наверное, пахнет. Хотелось бы, чтобы как-то скидка какая-то была. Вінавацяць яго ў пагрозе ці гвалце ў дачыненні да супрацоўнікаў праваахоўных органаў. Вырак у справе маюць абвесціць заўтра. Ірына Дарафейчук, Белсат. Святлана Ціханаўская працягвае працу над дапамогай беларускай супольнасці і выпрацоўванні праграмаў для выхаду Беларусі з крызісу. Аднаўленне законнасці – адно з пытанняў, якое беларуская лідарка абмеркавала з міністрам замежных справаў Даніі. Замежная падтрымка, аднак, выклікае рэакцыю афіцыйнага Менску, які працягвае разрываць дыпламатычныя стасункі. Пра дапамогу і супрацьстаянне ёй Юлія Лабанова. Данія мае міжнародную базу злачынства ў рэжыму Лукашэнкі супраць мірнага насельніцтва Беларусі. Доказы ад праваабарончых арганізацыяў збірае інстытут супраць катаванняў Dignity. Цяпер краіна заявіла пра намер палітычнага ўдзелу ў справе Беларусі з акцэнтам на правах чалавека. Падчас сённяшняй сустрэчы з дацкім міністрам замежных справаў Епе Кофадам Святлана Ціханаўская абмеркавала арганізацыю міжнароднай канферэнцыі па аднаўленні законнасці ў Беларусі. Каб запрасіць усіх тых экспертаў і юрыстаў, якія працуюць у справе універсальнай юрысдыкцыі, тых юрыстаў, якія падалі скаргу ў федэральную пракуратуру Нямецчыны супраць Лукашэнкі за злачынствы супраць чалавечнасці, тых, хто займаецца расследаваннем Ryanair, усе, а таксама прадстаўнікоў Вярхоўнага камісара па правах чалавека.
Гэтаксама Данія вылучыла фінансаванне на падтрымку беларускай дыяспары за мяжой і для незалежных медыяў. Перадусім на рэлакацыю журналістаў, праца якіх праз пераслед, ператрусы і суды становіцца амаль немагчымай у Беларусі. Спыненне ціску на грамадзянаў і вызваленне палітычных вязняў, а гэта толькі 534 прызнаныя праваабаронцамі асобы, стане цэнтральнай тэмай сустрэчы з уладамі Ірландыі і ЗША. Візіты ў гэтыя краіны Святлана Тихановская анансавала напярэдадні. В Ирландии я предложу поставить Беларусь на повестку дня в Совете Безопасности ООН. Ирландия – часть Совбеза. Также в США мы обсудим, как добиться того, чтобы все заключенные по политическим мотивам были освобождены и реабилитированы. А новые выборы прошли в этом году. Поставить Беларусь сярод прыярытэтаў у сваёй замежнай палітыцы задача для перамоваў у Кангрэсе ЗША, адзначае Франак Вячорка, бо менавіта ЗША могуць паўплываць на Маскву ў беларускім пытанні. Зараз ужо вакол ЗША і Брюсселя сфармавалася такая коаліцыя. Канада, Великабрытанія, Еўразвяз, Вашингтон і Украіна, якія паслядоўна супольна выступаюць з заявамі па Беларусі, прымаюць санкцыі, аказваюць дапамогу. Мы будзем прасіць, каб амерыканцы зрабілі акт дэмакратыі ў Беларусі больш эфектыўным, больш практычным. Літва ж стала першай краінай, што надала офісу Святланы Тихановскай дыпламатычны статус. Перамовы цяпер вядуць і з іншымі краінамі Еўразвязу. У адказ афіцыйны Менск выклікаў у Міністэрства замежных справаў літоўскага дыпламата, пасля чаго замежна-палітычнае ведомства заявіла пра намер да мінімуму скараціць дыпламатычнае прадстаўніцтва Літвы ў Беларусі. Што праўда, такі адказ можа адбіцца і на рэжыме Лукашэнкі. Увогуле для існавання больш-менш устойлівае улады трэба нейкі знешнепалітычны баланс і цалкам абрубанне ўсіх стасункаў з Еўропай, з Злучанымі Штатамі будзе значыць, што беларускія ўлады будуць цалкам залежаць выключна ад таго, што ім скажа Москва. Еўразвяз заклікаў беларускія ўлады дазволіць прысутнасць і працу дыпламатычных місіяў у Беларусі, бо гэта б'е ў тым ліку і на магчымасці для беларусаў атрымліваць візы, вандраваць, мець дапамогу на сацыяльныя праекты. Эканамічнае супрацоўніцтва, атрыманне дапамогі ад Еўрапейскага звязу, прынамсі па гуманітарнай лініі, па пытаннях аховы здароўя, сацыяльным пытанням, тыя праграмы, якія і зараз працягваюцца. Так, гэта ўсё, конечно, тое, што можа скарачацца, калі не ўвогуле знікнуць. У той жа час еўрапейскі рынак з'яўляецца важным для Беларусі, адзначае эксперт, і для пераарыентацыі яго ў Азію спатрэбіцца дзесяцігоддзе, таму поўнай дыпламатычнай ізаляцыі ад захаду чакаць не давядзецца. Юлія Лабанова, Белсат. Пасля еўрапейскіх і амерыканскіх санкцыяў Менск шукае альтэрнатыўныя пастаўкі вуглевадароднай сыравіны. Напярэдадні ізноў паўстала пытанне наконт паставак нафты з Казахстану. Дарэчы, не ўпершыню. Апошнім разам бакі блізка падышлі да падпісання пагаднення летась увесну, але і тады не зраслося. 28 чэрвеня ў Нур-Султане падпісалі пагадненне паміж урадамі дзвюх краінаў аб гандлёвай эканамічнай супрацы ў галіне паставак нафты і нафтапрадуктаў. Аднак канкрэтыкі няма. У тэме разбіралася Катя Малей. Абуральнае грэбаванне правамі чалавека. З такім тлумачэннем 3 чэрвеня ЗША узнавілі санкцыі супраць шэрагу беларускіх прадпрыемстваў. І хаця Расія абяцала Беларусі дапамагаць выжыць пад санкцыямі, буйныя расійскія кампаніі спынілі пастаўкі нафты на Наваполацкі нафтан. Нафта на прадпрыемства ўсё ж паступае праз дробныя кампаніі, якія не працуюць на міжнародных рынках. Такое меркаванне выказала выданню «Навіны Бай» эканамічная аглядальніца Тацяна Манёнак. Для буйных нафтавых кампаній, якія працуюць на міжнародным рынку, гэта рызыка. Яны могуць падпасці пад санкцыі, пастаўляючы нафту на нафтан. Але нельга выключаць, што бакі маглі прыдумаць нейкую схему, па якой нафта пастаўляецца. Афіцыйны Менск шукае альтэрнатыўныя пастаўкі вуглевадароднай сыравіны. У траўні прэм'ер-міністр Беларусі Роман Галоўченка нагадаў, што пагадненне з Казахстанам аб пастаўках нафты мае, цытата, «высокую ступень гатоўнасці», што, праўда, без канкрэтыкі адносна аб'ёмаў, тэрмінаў і пастаўшчыкоў. Паводле эканаміста Ярослава Рамончука, Крэмль не дасць дазволу для казахаў і беларусаў гандляваць праз свае трубаправоды. Стратэгічна казахстанская нафта ніколі не заменіць расійскую.
Ну, калі б гэта так лёгка можна было зрабіць, то яшчэ можна было бы і ў 10-м годзе выкарыстоўваць на казахскую нафту, але таксама яе не пусцілі, азербайджанскую, але таксама не пусцілі, венесуэльская таксама нічога не зрабілася. Таму што тут бізнес, ведаеце, на розніцы цэнаў, на схемах з НДС-ам. Гэта не звычайны бізнес, гэта бізнес, які мае там двойное, тройное дно, і таму Казахстан не будзе мець магчымасці працаваць на беларускіх НПЗ. Паводле міністра энергетыкі Казахстана Нурлана Нагаева, пастаўкі казахстанскай нафты ў Беларусь пачнуцца не раней за восень, таму што казахстанскаму боку трэба будзе ратыфікаваць гэтае пагадненне ў парламенце, і толькі пасля будзе складзены індыкатыўны план і пералік відаў і аб'ёмаў нафтапрадуктаў. Пакуль жа ёсць толькі добрая воля двух бакоў, адзначае эканаміст Сергей Жбанов. Всегда, когда Беларусь хотела получать нефть из Казахстана, все упиралось, собственно, в две проблемы. Первое. Со стороны Казахстана. Казахстан никогда не хотел поставлять сюда нефть без экспортной пошлины. А мы ее привыкли получать из России сюда без экспортной пошлины. Была вторая проблема, и она уже со стороны России была. То есть такая известная контора под названием «Транснефть» российская, она вообще-то никогда и не давала гарантии и никогда не говорила, что она будет вот транспортировать казахстанскую нефть в ущерб своим экономическим интересам. Таму далей за размовы пра пастаўку казахстанскай нафты і не заходзіла. Пытанне ў тым, чаму зноў пра яе загаварылі. На жаль, у нас вельмі падлітызаваны нафтавы бізнес, і таму вось краіна замест таго, каб робіць стаўку на чалавека, на капітал людскіх магчымасцяў, вытворчы капітал, яны зноў думаюць, што на углевадародах можна увайсці ў светлую будучыню. Паводле эканаміста Жбанова, нават калі казахстанская нафта трапіць у Беларусь і мы яе перапрацуем, адкрытым застаецца пытанне, каму гэтыя нафтапрадукты пастаўляць. Катя Малей, Белсат. Прэсавая канферэнцыя літоўскага прэзідэнта Гітанаса Наўседы да іспанскага прэм'ер-міністра Педра Санчеса была перарваная тэрміновай неабходнасцю паветранага перахопу. Гэтыя ды іншыя навіны ў міжнародным аглядзе. Прэсавая канферэнцыя праходзіла на базе літоўскіх вайскова-паветраных сілаў у Шаўляе, дзе ў межах місіі НАТО размешчаныя іспанскія знішчальнікі «Еўрафайтер». Канферэнцыю экстрана спынілі, а літоўскі прэзідэнт да іспанскі прэм'ер былі вымушаныя пакінуць ангар. Прычына, над Балтыйскім морам быў заўважаны расійскі вайсковы самалёт, які ўзляцеў з тэрыторыі Калінінградчыны. Пілот не адказваў на запыты літоўскіх дыспетчараў, таму было пастаноўлена выслаць знішчальнікі НАТО на перахоп. Пасля інцыдэнту прэм'ер-міністр Іспаніі заявіў, што гэты выпадак падкрэслівае важнасць прысутнасці войскаў НАТО ў гэтым рэгіёне. Экс-прэзідэнт Паўднёва-Афрыканскай рэспублікі экскартаваны сёння ў турму для адбыцця пакарання. У канцы чэрвеня Джэйкаб Зума быў прыгавораны да 15 месяцаў пазбаўлення волі за непавагу да органаў юстыцыі. Нягледзячы на судовыя позвы, Зума неаднаразова адмаўляўся прыйсці на допыт у антыкарупцыйную камісію, што займаецца расследаваннем парушэнняў у часы ягонага прэзідэнцтва 2009-2018 гадоў. Вы ведаеце, была карупцыя. Я лічу, што ён сапраўды гэтага заслугоўвае. Гэта вельмі дарэчы. Ён гадамі пазбегаў арышту, але я вельмі сумняюся, што ён будзе сядзець у камеры. Мы думаем, што ён цяпер недзе там у раскошы. Зума павінен быў пачаць адбыццё пакарання яшчэ 4 ліпеня, аднак адмовіўся гэта рабіць, заявіўшы, што не лічыць неабходным сёння садзіцца ў турму. Пытанне развязалася пасля папярэджання аб прымусовым прыводзе. У найноўшай гісторыі пар гэта першы былы кіраўнік дзяржавы, які атрымаў турэўны тэрмін. У падарожнікаў Саудаўскай Аравіі новая турыстычная Мекка – Украіна. Гэткую папулярнасць нашыя паўднёвыя суседзі атрымалі дзякуючы адмене Украінаю візаў для грамадзянаў шэрагу краінаў Персідскай затокі, прызнанню міжнародных сертыфікатаў вакцынацыі, адмене патрабавання тэставання і адкрыццю новых наўпроставых авіярэйсаў.
Гэта як іншыя краіны, як Швейцарыя, толькі трошачку падцягнуць. Людзі вельмі ветлівыя, тут добрыя кошты. Сярод асноўных цікавінак усходнія госці адзначаюць украінскую кухню, незвычайную для іх колькасць зеляніны навокал, мяккі клімат і шмат турыстычных аб'ектаў. Украінскі ж сервіс дастаткова хутка убудоўваецца ў новую рэальнасць. Гатэлі ва ўсёй краіне пачалі замаўляць сертыфікаваныя халяльныя прадукты і перакладаць меню на арабскую мову. Уладзімір Старыковіч, Белсат. Больш навінаў чытайце ў нашым тэлеграм-канале і сацыяльных сетках Белсату. Таксама заахвочваю усталяваць наш дадатак на смартфон, каб заставацца ў курсе самых апошніх падзеяў. Нягледзячы на ўсе цяжкасці, мы працягваем працаваць. З вамі была Анастасія Русецкая. Да сустрэчы.